Сцябельчатае шво ідзе злева направа. Трохі нязвыкла, але ўсё роўна мы так робім. Лічыць трэба ўсяго да 3. Раз, два, 3 на одну клетачку ўніз. Пачатак гэта палова справы. І самае складанае ў фігурных швах для ўпрыгожвання гэта вось той самы пачатак. Вось мы ўвялі голачку, нітачку, раз, два, 3 адлічылі і на одну клетачку апускаемся ўніз. Голачку прадзелі. 2 клетачкі адлічылі і зноў знізу праз 2 клетачкі ад верхняга укола зноў уводзім голачку. Яшчэ раз 2 клетачкі і сюды. І так раз, два, робім гэты сцяблінкавы шоўчык. І паралельна пракласці яшчэ адзін сцяблінкавы шоў, то атрымаецца вось такі прыгожы ланцужок. Можна рабіць іх у некалькі шэрагаў, у некалькі радоў, у залежнасці ад таго, якой шырыні дэкаратыўная палоска вам патрэбна. І таксама можна чаргаваць колеры. Можна ўзяць чырвоныя з чорнымі ніткамі, ці тыя, которые вам пасуюць да колеравай гамы вашай вышываначкі. Наступнае шво гэта паддзёвачнае шво з зігзагам. Вельмі прыгожа выглядае, нават не верыцца, што ручная праца. Зараз мы разбяром, як гэта зрабіць. Працягваем нітачку на 2, 1 назад. Выцягваем так, каб нітачка засталася знізу іголкі. Вось так у нас атрымалася. Далей на 2 у вышыню і на 1 управа. Фарміруем зігзаг. Зараз на 1 клетачку улева і 2 наперад управа. Зараз на 1 назад, прашлі пад нітачкай верхняй вось гэтай і фарміруем зігзаг, пайшлі ў ніжні шэраг. Так. Зараз на 1 клетачку назад і 2 клетачкі наперад. Вось так фарміруецца зігзаг. Зараз ізноў 1 назад, вось я тут нітачку трохі падцягну, каб не патрапіць у яе голкаю. Вось так. Зараз нітачка падцягнецца, вось яна так акуратненька глядзіцца. Наверх. Налева. На 1 клетачку. І зараз на 2 і зноў направа наперад. Вось так фарміруецца зігзагаобразнае шво, упрыгожвальны шоў з трохкутнічкамі з такімі. І навучыліся, я спадзяюся, вышываць 3 самых простых дэкаратыўных шва для вышыванай кашулькі. А наступным разам паспрабуем зрабіць вось гэтыя 3, вось такую прыгажосць. Яны выглядаюць вельмі прыгожа і здаецца, што суперскладаныя, але насамрэч усё вельмі проста. Палічым да 3 і атрымаецца вось такая прыгажосць.